Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмярковваем падзеі у Беларусі і за яе межамі гэты дзень і у гэты час, як звычайна у нас у студыі кіраўнік варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень. Ну што ж, як кажуць, толькі лянівы не кінуў каменя у каардынацыйную раду і выбары, якія тут так званыя праходзілі. А спадар Павел увогуле у нас чалавек не лянівы, у яго цэлая торба з камянямі, і я думаю, ну чаго ж ужо дарым нацягаць туды-сюды, ўжо дадзім магчымасць усе іх і прадэманстраваць. Я жартую, конечно, але сітуацыя сапраўды вартая аналізу, і тым больш, што Павел Усаў нездарма у сваім тэлеграм-канале, і я, дарэчы, раю усім адразу падпісацца на тэлеграм Павла Усава, але захоўвайце бяспеку, таму што прызнаны экстрэмісцкім, як, в прынцыпе, і ўсё, дзе ёсць цікавыя і праўдзівыя аналізы і інфармацыя. Павел Усаў скінуў спасылачку і напісаў: 7 месяцаў таму зрабіў прагноз, аналіз прапанову па выбарах, выказаў свае перасцярогі. Спраўдзілася? Ну, я думаю, что не толькі я, і мы неаднакратна і з вами абмяркоўвалі дадзеную праблему і дадзеныя рызыкі таго, што і да чаго можа прывесці менавіта такая формула і такая арганізацыя выбараў. Я б не хацеў, як вы сказалі, кідаць камяні у каардынацыйную раду. Гэта ўжо, скажем так, хутчэй тады будзе надгроб'е. Не толькі для каардынацыйнай рады, але, на жаль, для ўсёй дэмакратычнай супольнасці, бо такі вынік, такі паказчык, гэта хутчэй таксама прысуд для іншых структур, для дэмакратычнай супольнасці, як такой, для тых арганізацый, якія дзейнічаюць ад імя беларускай дэмакратычнай супольнасці, ад імя беларусаў, бо у той ці іншай ступені амаль усе структуры былі заангажаваныя ў працэс выбараў, ад прадстаўнікоў палка Каліноўскага да прадстаўнікоў моладзі, іншых структур, і агульна так 13 так было, і сілавых іншых не структур, не звязаных з Каліноўскага. То бок, з аднаго боку мы бачылі такую нейкую мабілізуючую кансалідацыйную дзейнасць, але з іншага боку гэтая мабілізацыя умоўна не прынесла вынікаў. Усё ж такі 6 з паловай тысяч, скажем так, 7 тысяч, гэта вельмі мала, з улікам таго, што маглі прагаласаваць тыя ж самыя удзельнікі самі за сябе, там іх 200 з нечым было, то бок яшчэ мінус 280 галасоў, блізкія сваякі і гэтак далей. То бок гэта мінімальны, мізерны паказчык, які можна параўнаць фактычна з адсутнасцю выніка. Часам былі прагнозы, што хаця б да 10 тысячаў людзей прагаласуе, але нават гэтай плянкі не было дасягнута, і гэта з улікам таго, што даволі вялікая колькасць беларусаў знаходзіцца за мяжой, што яны маглі б прагаласаваць, не маючы ніякіх пры гэтым праблем і рызыкаў, як тыя людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, але гэтага не адбылося. Думаю, што пэўную ролю негатыўную, такую ролю вялікую праблему стварыў Азаров з рассылкай. Гэта вельмі моцна дыскрэдытавала працэс, на маю думку. Вось выкарыстанне плана перамога, заклік. І так была ўсё сітуацыя вельмі напружаная. І вось гэты скандал, гэты абсалютна неадэкватны, незразумелы крок. Конечно, можна тлумачыць, што за гэтым стаіць, навошта гэта было зроблена, але такое дзеянне яшчэ больш дэматывавала людзей, паказала безадказнасць тых, хто удзельнічае, тых, хто арганізуе, і людзі проста не захацелі ані рызыкаваць тых, хто ў Беларусі, а іншыя проста не захацелі браць удзел у працэсе, сутнасць якога яны не разумеюць. Але гэта, яшчэ раз падкрэслю, гэта велізарныя
удар по іміджу, по вобразу, чтоб там не казалі, што гэта не датычыць Ціханаўскага, у Ціханаўскай іншая легітымнасць. Не, гэта датычыць усіх. Гэта фактычна на сённяшні момант паказчык патэнцыялу мабілізацыйнага, апазіцыйных структур, апазіцыйнай супольнасці, у вырашэнні важных для апазіцыйнай супольнасці задач, бо выбары гэта была важная. Я не ведаю, хто як ставіў, бо па сутнасці, як сімвал, як працэс, як працэс стварэння структуры, умацавання структуры для самой дэмакратычнай супольнасці, гэта быў вельмі важнае дзеянне, важны крок, паказаць нейкую здольнасць у арганізацыі, у рэалізацыі працэсаў, тым больш, што заяўлялася пра дэмакратычнасць, пра тое, што гэта першыя свабодныя выбары, што гэта нейкім чынам паспрыяе кансалідацыі, ўзмацненню ўплываў структуры, як КР, так і іншых апазіцыйных структур. Па сутнасці, ідэалагічны, маем структурны і працэсуальны правал. Адзінае, хацеў бы зазначыць адмыслова, мне вельмі спадабалася, як спрацавала выбарчая камісія. То бок, як спрацавалі людзі, якія знаходзіліся і сфарміравалі выбарчую камісію. Тут трэба, магчыма, з прычыны таго, што там збольшага былі юрысты, адвакаты былыя, што ўсё ж такі гэтая, прынамсі, група людзей, з якіх быў сфарміраваны ЦВК, на ўжо выхадзе. У апошні момант гэты камітэт выбарчы быў сфарміраваны, але мне падаецца, яны спрацавалі вельмі добра. Таксама мушу сказаць, што дакументы, рэгламент працы ЦВК былі падрыхтаваны вельмі добра, кваліфікавана, прафесійна, і шмат якія дакументы, якія ў каардынацыйнай радзе былі адносна выбарчага працэсу падрыхтаваны, они у фармальным сэнсе былі добра зробленыя. І я думаю, што гэтая структура ЦВК і дзейнасць гэтай структуры, яна павінна застацца. То бок, як такі яшчэ дадатковы інстытут, магчыма, развівацца, магчыма, на перспектыву, магчыма, гэтыя людзі павінны займацца рэформамі ці напісаннем новага выбарчага кодексу, няхай дакументальным сэнсе гэта ўсё ж такі будзе. Тут велізарны плюс і менавіта для тых людзей, хто працаваў у умоўна выбарчай камісіі. Калі б такі падыход быў ва ўсім з самага пачатку, калі б гэтая камісія была створана не за месяц да галасавання, скажам, ад моманту абвяшчэння выбараў, то бок на пачатку павінна быць камісія, а потым абвяшчацца выбары, а не наадварот, так, як і па сутнасці ўсё інша. І камісія павінна было б таксама ўдзельнічаць у працэсе распрацавання падыходаў да таго, як лепей правесці, ці ввогуле не праводзіць у такім кантэксце гэтай выбарчай кампаніі. Шмат тых аналізаў, тых прагнозаў, якія рабіліся паўгады назад, яны спраўдзіліся, бо гэта было відавочна. Для аналітыкаў, для экспертаў, шмат для якіх журналістаў гэта было відавочна, што вынік такі можа быць. Былі там розніцы да 10 до 25 тысяч удзельнікаў, але это ўсё роўна мала. І трэба было нейкім чынам змадыфікаваць гэтыя падыходы, прадумаць іх яшчэ. Але, канешне, калі працэс выбараў запускаецца умоўна за 2-3 месяцы да таго, як яны адбываюцца, да гэтага складанага працэсу немагчыма падрыхтавацца. Як кажуць у электаральных кампаніях, наступныя выбары пачынаюцца пасля заканчэння дня галасавання, незалежна ад таго, перамог ты ці ты не перамог. То бок працэс падрыхтоўкі да выбараў, калі было прынята такое рашэнне ў каардынацыйную раду, яно было фактычна прынята на той канферэнцыі славутай, так, 22-м годзе, што адбудзецца рэформа, потым адбудуцца выбары, так і трэба было да выбараў рыхтавацца. Трэба было ад самага пачатку думаць пра ствараць гэтую камісію, ствараць гэтыя прадумовы, але паўгады, як мы памятаем, КР займалася тым, што былі гэтыя ўнутраныя войны. Ваявалі розныя
групы унутры каардынацыйнай рады за прыняццё непрыняццё рэгламенту. Ну то бок характэрныя для апазіцыі праблемы яны перанесліся ў гэтыя інстытуты і таму такі вынік. Ці мог бы быць іншы вынік, канешне, мог бы быць, калі яшчэ раз падкрэслю да самого працэса падрыхтоўкі, яснасці правілаў, яснасці механізмаў быў зроблены значна раней, чым ён у гэтым выпадку. Усё, што адбываецца і ўсе праблемы, з якімі апазіцыя сутыкаецца, звязаны якраз такі з тым, што ўсё робіцца ў апошні момант. А калі робіцца ў апошні момант, то які вынік, хто можа іншае чакаць, як той, які ёсць. Я б хацеў яшчэ раз звярнуцца да тэлеграм-канала Паўла Усава, і 27 траўня ён выклаў такі вялікі свой допіс з аналізам, дзе пераважнае значнае месца гэтага аналізу было прысвечанае таму, развагам на тэму, чаму так адбылося вось гэтая сітуацыя. Па выніку спадар Павел пазначыў там 11 пунктаў, 11 прычынаў таго, чаму вот на яго погляд адбылося тое, што адбылося з гэтым галасаваннем, што прагаласавала там крыху больш там за 5000 чалавек. Але я б хацеў, каб вы коротка гэтыя свае асноўныя прычыны выдалі, і ад сябе дадам, на ваш погляд, якое месца ўсё ж такі у гэтым ва ўсім адыгрывае ці займае тое, як здолеў рэжым лукашэнкаўскі затэрарызаваць беларусаў за мяжой, запалохаць іх, каб яны не рызыкавалі ісці і ішлі галасавалі. Вось вы зараз сказалі, што тут няма небяспекі, яны што тут бяспекі знаходзяцца, але я не адзін раз чуў ад людзей актыўных, якія казалі пра тое, што але ў мяне там засталася маёмасць, і зараз з улікам таго, што вот ёсць, невядома, як яно ўсё павернецца, куды там што выльецца, як там што там стане вядома, невядома. І гэта рызыка страціць нават тое, што ёсць. Так вот здаецца, усе сваякі твае тут, сям'я твая тут, да цябе не дабяруцца. Але ў любым выпадку чалавек не хоча нешта губляць. Вы часткова адказалі на гэтае пытанне. То бок людзі баяцца, што гэта недзе з'явіцца дадзеныя там асабістыя, што нешта хтосьці залетаў, гэта ўжо па сутнасці недавер да сістэмы бяспекі, які не быў створаны. І гэта таксама трэба было ўлічваць. Чаму гэта не ўлічваць? Канешне, тэрор, што не будзе Лукашенка сядзець, ці ягонае атачэнне, Губазік, іншае сядзець і глядзець, як там спакойна апазіцыя мабілізуе свае рэсурсы. Яны ўсё робяць, каб гэтага не адбылося. Яны робяць, дзейнічаюць на апераджэнне. Яны Лукашенка наеўся, атачэнне наелася 20-го году, калі яны падыходзілі да, выдавалася б абсалютна бескрыўдных ініцыятываў, так, апусціўшы рукавы. Нічога не адбываецца, калі там Лукашенка даносілі, а што такая Ціхановская, яна нічога не варта. Так зараз яны, канешне, яны будуць павялічваць тэрор, павялічваць ціск на кожную ініцыятыву апазіцыі. І апазіцыя павінна гэта браць пад увагу, павінна выпрацоўваць стратэгію пераадольвання гэтага страху, гаранты, але ж гэтага ж не робіцца. Таксама такі проста падыход, ёсць як ёсць, так, там тэрор, а мы будзем рабіць так, як мы заўсёды рабілі. Так не будзе, трэба змяняць тактыку. Спадар Павел, ёсць псіхалогія чалавека, і які калі кажуць, вот там, умоўна, я зараз чытаў чарговую спрэчку. Вайбер пад кантролем КДБ, як можна было галасаваць праз Вайбер, да няма там ніякага кантролю, ўсё там чыста, ўсё. І адзін даказвае адно, другі другое, а чалавек стаіць звонку і думае, я абсалютна разумею, але калі такая сітуацыя, вы разумееце, што такая сітуацыя, то не рабіце выбар. Не рабіце выбары тады.
Ну Чакайце, до гэтага мы яшчэ дойдзем до вашай прапановы. Я нават не по кангрэсу, бо там такая ж самая сітуацыя, людзі павінны там адказваць за ну таксама будзе рызыка нават тых же самых там 1000 ці 500 там дэлегатаў таксама павінны засвяціцца, і гэта таксама можа скончыцца нейкімі там рэпрэсіямі і ціскам. Гэта таксама трэба улічваць. Але ну і іншай сітуацыі лепшай не будзе. То бок перад тым, каб прыняць нейкае рашэнне, ну трэба ацаніць, і там жа ёсць у іх стратэгічныя камітэты у межах каардынацыйнай рады, там жа ну яны ж нейкія рэчы павінны абгаворваць з аналітыкамі. Ёсць аналітыкі у офіса, ну павінны быць, не ведаюць, калі няма нават такіх аналітычных структур, якія б ацанілі рызыкі, ну то ввогуле пра што мы размаўляем, калі ні КР, ні кабінет, ні офіс не быў у стане стварыць якасныя цэнтры аналітычныя, якія прадукавалі сур'ёзную аналітыку, ну звярніцеся да эсэнсу. Няхай ён напіша аналітыку, там, ну, ён дэкларуе, што ён моцны аналітычны цэнтр. Няхай ён напіша рызыкі, і сыходзячы з гэтых рызыкаў, з праблемаў прымаць ужо рашэнне. А ў нас атрымоўваецца заўсёды так, што на пачатку робіцца, а потым мы шукаем прычыны, а чаму ж так не атрымалася. А можа трэба наадварот? Прааналізаваць пагрозы, тэрор, запалохванне, той факт, што людзі не давяраюць. Ну, канешне, як яны будуць давяраць, калі Азарова знялі? Ён застаўся на плану перамога. І потым робяць рассылку, ну, неважна нават там хтось, ну, важна, канешне, я спадзяюся, што, канешне, той факт, што хтосьці пацярпеў ад гэтай рассылкі перабольшвання, спадзяюся, што гэта не так. Але калі насамрэч так здарылася, што нехта пацярпеў ад гэтай рассылкі, ну, прабачце, Азарова увогуле ў палітычнай прасторы не павінна быць. Ну, але, канешне, адкуль будзе давер да структур? Адкуль? Ну, калі робяцца такія рэчы? Беларуская там чорная кніга Беларусі, так. Это, як затушавалі гэтую праблему, так і ўсё, яна знікла. Ну адкуль жа будзе давер, калі вось ад чорнай кнігі Беларусі насамрэч людзі пацярпелі, якія аддавалі дадзеныя, іх злілі. І з іншымі рэчамі. Ну, канешне, калі няма працы над памылкамі, калі не выкідваюцца з прасторы людзі, якія за гэта адказныя, ну, адкуль людзі будуць давяраць і будуць удзельнічаць у гэтых працэсах, онлайн ці офлайн. Калі няма ўжо даверу да таго, што структуры, якія заклікаюць да ўдзелу, могуць гарантаваць 100%, што ніхто не пацерпіць. Канешне, ну, хаця б не 100, ну, хаця б 90%. Ну, але ж ад пачатку павінен быў быць стратэгічны аналіз. Ну, чаму яго не было зроблена? Вось хто мне адкажа на гэтае пытанне? 4 гады. Вот скажыце мне, як палітычны аналітык, чаму не было зроблена? Таму што за 4 гады не здолелі стварыць нават мазгавога некага экспертнага цэнтру ў межах структур. Нават гэтага не здолелі зрабіць. Зараз суд будзе ісці, цэлая група аналітыкаў Ціхановскай будуць судзіць заочна. Ну, гэта так. Стратэгія якраз такі ў 2020 годзе прапаноўвалась, што трэба было рабіць. Тым ліку і мной. Добра, давайте... Вось не будзе, ну, адным са сваіх пастоў, вось пагледзячы на ўсё гэта, яшчэ раз, чарговы раз прапаную, давайте створым хаця б гэтую раду аналітыкаў, запрасіць усіх больш-менш вядомых Хорошо, хто павінен гэта зрабіць? Хто павінен запрасіць? Я магу запрасіць. Во, давайте конкретно. Я магу запрасіць, я магу стварыць. Ну, не стварыць, это пытанне, хто пагодзіцца. Ну, шмат людзей лічаць, што я там звязаны даволі радыкальна з... Я не звязаны, я звязаны наўпрост з вольнай Беларусію і Зяноном Станіславічам, але тым не менш любыя крытычныя падыходы у такой структуры, як рада там аналітычная, гэта можа быць той жа Рыгор Астапенне ці той жа Андрэй Казакевіч. Ну, такія спробы ж былі. Была гэтая аналітычная група, рада, ну, група такая умоўна аналітычная ў межах офіса, але яна там умоўна выпрацоўвала стратэгемы, якія так і не выконваліся, нейкія збольшага інфантыльныя
для дзейнасці офіса і для нейкіх івент падзеяў, але трэба такая сур'ёзная экспертная рада. Той же iSense можа, скажем, ініцыяваць стварэнне такой рады, але калі намаганні былі стварыць гэтую раду у кабінеце, я туды гатовы быў і працаваў у межах, але калі пачынае офіс нейкую лухту прымаць, як гэта было ў пытаннях з Зарэцкай, прабачце, таксама людзі не будуць траціць ні свой час, ні сваю энергію, прапаноўваючы нейкія дзеянні, а ўсё роўна нейкія пэўныя асобы прымаюць рашэнне, якія яны лічаць адпаведнымі, і ўся гэтая праца ў паветра сыходзіць. Канешне, людзі не будуць працаваць у такіх умовах. Добра, прынамсі ёсць одна канкрэтная прапанова, і Павел Вусаў узяўся за тое, каб паспрабаваць прынамсі яе зрэалізаваць. Дзе, пры кім, пры чым? Я думаю, што гэта можна абмеркаваць. Можа, пры той же самай коорднацыйнай радзе ці пры iSense. Калі коорднацыйнай рады, няхай яны там самі ствараюць, але з майго досведу, тое, што я паглядзеў, як гэтыя рады працуюць, не рады, а групы ў межах штаба офіса Ціхановскай, як гэта справу спрабавалі зрабіць і не зрабілі, бо яна не была патрэбная у межах кабінету. Я лічу, што гэта не павінна быць пры нейкай структуры, яна павінна быць, гэтая рада палітолагаў, экспертаў абсалютна асобнай фармацыі, выдаваць нейкія экспертныя ацэнкі, не працаваць на нейкую структуру, гэта будзе прыдаваць большую аб'ектыўнасць. Не, это могуць быць людзі з розных структур, безумоўна, там нават з супрацьлеглымі поглядамі, але не быць звязанымі непасрэдна, не працаваць пад нейкую структуру, то бок гэта павінна быць аўтаномная, якая бы магла ацэніць, паспрачацца дыскусію брейнстормінга адносна таго, якую там стратэгію трэба было прымаць у межах а-ля выбараў у коордынацыйную раду. Дарэчы, чаму б не публічна не засведчыць, бо там же была нейкая група, я не кажу пра працоўную групу, якая стварылася пазней, а тыя, хто прапаноўвалі нейкія тэхнічныя моманты, не сказаць, што мы вось такое прапанавалі. Таксама ўзяць на сябе адказнасць, бо была ж нейкая аналітычная, там, я ведаю, што была у межах коордынацыйнай рады нейкая група. Вось, па-першае, хто гэта быў, так? І чаму менавіта такія рашэнні былі прынятыя, бо людзі таксама павінны на сябе ўзяць адказнасць, чаму не было пралічана ўсе рызыкі, чаму менавіта такая форма была прынятая. Гэта і прапарцыйная сістэма, і гэтыя квоты, якія на ўжо апошні дзень, хіба так, ледзь не знялі выбарчы спіс, бо квоты так апынулася, гендерныя былі парушаны. Вось гэта важнае, каб квоты. Тое, што людзям ужо да фені гэта ўсё, гэта іх не хвалюе. А вось каб квоты былі абавязкова, трэба. Так, гэта было рашэнне выбарчай камісіі, якую вы хвалілі. Выбарчая камісія ў дадзеным аспекце, яна сыходзіла з тых дакументаў ці тых механізмаў, якія былі выпрацаваныя. Квоты гэта асобныя, гэта я не кажу пра нейкія там дакументы, гэта асобныя. Я лічу, што гэта было зроблена пад ціскам, магчыма, вонкавым, в сэнсе, калі гэты працэс быў умоўна прафінансаваны, калі там гэта было асноўнай умовай фінансавання, то прабачце, пра якія там незалежныя дэмакратычныя выбары мы ўвогуле кажам. І вось тут таксама ключовае пытанне, ці быў вонкавы ціск, фактар, які ўздзейнічаў на арганізацыю выбару, адкуль гэтыя квоты ўзяліся. І чаму яны такія ключова-прынцыповыя былі ў дадзеным пытанні, калі тут галоўным было нейкім чынам змабілізаваць людзей, прывабіць іх, забяспечыць пытанні, аспекты, звязаныя з тым, што галасаванне будзе бяспечным, чаму таксама паралельна не зрабіць нейкія там офлайн галасаванні. Хаця гэта ўжо больш складанае пытанне, не хацеў бы яго там закранаць, это ўжо... Так, давайте, спадар Павел, гэтую частку размовы скончым тэмай коротко, можа быць, такой. Ідэя кангрэса, яна застаецца актуальнай ці яшчэ не? Зараз любыя ідэі арганізацыі нейкіх калектыўных органаў не будуць актуальнымі, на жаль, бо
гэты працэс ён расчараваў людзей вельмі моцна прапаноўваць зараз яшчэ нешта у нечым яшчэ паўдзельнічаць. Ну, я думаю, што бессэнсоўна сама ідэя, яна над ёй варта падумаць, ацаніць, але на дадзены момант вось у гэтых умовах, канешне, гэта не спрацуе. Хаця мне падаецца, калі ўсё ж такі рэч вядзецца пра актыў нейкі, пра структуры, якія функцыянуюць так ці інакш з каардынацыйнай рады, без каардынацыйнай рады, ну, паспрабаваць прааналізаваць магчымасць рэалізацыі было б варта. Ну, але, канешне, немагчыма арганізаваць кангрэс паралельна з функцыянаваннем каардынацыйнай рады. Я ўпэўнены ў тым, што тыя, хто туды трапілі, ўжо не адмовяцца ад гэтага фармату функцыянавання. Яны будуць імкнуцца захаваць свае пазіцыі, свае ўплывы, падзяліць уладу ў межах каардынацыйнай рады. Пра гэта мы трошку пазней, што будзе адбывацца, на ваш погляд, далей. Але я вось вярнуўшыся, калі б адна рэч, ну, моя ідэя, гэта ідэя, канешне, павінна прайсці праз экспертную групу. Ёсць такія вельмі шмат падыходаў у аналізах, так званы Дельфі метод, так, ёсць. Гэта прагназістыка і гэта актуальная аналітыка, калі якраз такі групам экспертаў падаецца вось такая ідэя, яны яе ацэньваюць. Адна група экспертаў, можа быць, некалькі групаў экспертаў уносяць свае праўкі, мінусы, плюсы дадзенай ідэі, што варта паправіць, што варта распрацаваць, потым гэта іншая група дапрацоўвае і выпрацоўваецца нейкае агульнае бачанне эфектыўнасці ці магчымасці рэалізацыі дадзенага праекту і дадзенай ідэі. Такі Дельфі метод у нашых умовах мог бы быць працоўным з улікам таго, што палітолагаў, незалежных аналітыкаў зараз якраз такі даволі шмат амаль такога ўздыму у межах аналітычнай думкі у Беларусі хіба не было. І думаю, што папрацаваць у гэтым накірунку варта было б. Як з гэтай ідэяй, так і з вынікамі варта было б на пачатку ацаніць гэтую сітуацыю, гэтую мадэль з экспертамі, наколькі яна жыццяздольная. А потым, я лічу, варта было б, па-першае, структурызаваць, сістэматызаваць увогуле такі грамадскі сектар, колькі у нас тысячы арганізацыяў у замежжы, магчыма, беларускіх, магчыма, правесці пэўнае пытанне даследавання, наколькі яны гатовыя заангажавацца ў дадзены працэс. Ну, гэта марудная доўгая праца, але варта было б такую працу правесці нават з улікам маніторынгу таго, якімі мы рэсурсамі на сённяшні дзень пасядаем, які ў нас структуры нават такога аналізу. Такі аналіз варта было б зрабіць. Ну вот пра тое, што ў прынцыпе далей мы зараз закранем, але перш чым да гэтага, вот адбыліся падлік галасоў, адбыўся падзел мандатаў, вызначаныя, хто прайшоў, хто не прайшоў, і не паспела гэта інфармацыя быць агучаны, як з адной кандыдаткай, дэлегаткай каардынацыйнай рады Павел Усов ужо паспеў пасварыцца, назовем это мягка. Шо вы там не падзялілі з Мартынавай, раскажыце мне. Шчыра кажучы, нават не хачу гэтае пытанне абмяркоўваць. Я ўсё напісаў у сваім пасце і ў Фейсбуку і ў Тэлеграм-канале. Я абсалютна спакойна стаўлюся да абразаў у свой адрес, там, асабістых, там, як заўгодна, але калі асоба дазваляе сабе прыпісваць мне такія словы, што я назваў беларускі народ смеццем і казаць гэта ў эфіры, ну, гэта у польскай мове ёсць такое слово паскудства, так. Вось гэта ўжо абсалютна неадэкватныя паводзіны, і я
ну, не мог не звярнуць увагу на дадзены факт як абсалютна непрымальны. І я ўвогуле лічу, што такіх, калі пэўныя персоны дазваляюць сабе абражаць беларускі народ, выкарыстоўваючы мяне і прыпісваць мне тое, чаго я не казаў, я думаю, што калі б была умоўна камісія па этыкі, то такая асоба ўвогуле не павінна быць нават і прадстаўляць беларусаў ці нейкую частку беларусаў у гэтай каардынацыйнай рады, бо гэта дыскрэдытацыя. Беларусаў за яе прагаласавала, 3% бар'ер прайшла. Ну, 3% так, вось гэты бар'ер. Ну, але так ці інакш, гэта дыскрэдытацыя вобразу каардынацыйнай рады, калі такія вось... Ну, ясна, што жыріноўскія яны будуць заўсёды, але я не мог не звярнуць увагу на дадзены факт. Гэта абсалютная нават не маніпуляцыя, а хлусня і недапушчальная. Я не чакаю нейкіх там выбачэнняў, бо гэтыя людзі на такія словы нават не здатныя, але проста хацеў падкрэсліць дадзены факт дэструктыўны ў любым кантэксце, факт хлусні. Вось і на гэтым я хацеў бы спыніцца. Далей абмяркоўваць сэнс існавання там ці дзейнасці Мартынавай я проста не думаю, што гэта варта рабіць і на гэта губляць час. Ну, можа быць, але ў той жа час людзі, якія ні ў якім выпадку нельга западозрыць, што яны там сімпатыкі той же самай Мартынавай ці там яшчэ каго, і вас у пэўнай маніпулятыўнасці там нацягнута. Я ведаю, пра што вы кажаце ў каментарах. Я там напісаў, што Мартынава пазіцыянуе сябе там прыхільніцай блізкай да офіса, увесь час у вельмі высокіх інтанацыях кажа, сустракаецца і падкрэслівае, што сустракалася з Ціхановскай, што ў іх там вельмі добрыя адносіны і па сутнасці лічыць сябе правадніком ідэі офіса і дзеяння офіса. Я проста падкрэсліў, што для самога офіса у такім выпадку ўзаемадзеянне з такімі асобамі, інтэрв'ю для гэтых асобаў, калі яны дазваляюць казаць пра беларускі народ, прыпісваць мне словы, што беларускі народ смецце, проста невытлумачальна. Ну, гэта таксічна проста для офіса. Я падкрэсліў, што для офіса камунікацыі, якія заўгодна з такімі людзьмі, проста таксічны. Бо гэтая асоба пазіцыянуе сябе як прыхільніца, прывязаная да офіса. Ніякіх больш маніпуляцый фактамі, ці там дзеяннямі, ці выказваннямі. Я шмат некаторых яе выказванняў прагледзеў адно з іншых, між іншымі там таксама апублікаваў гэта. Гэта не маніпуляцыя. Пазіцыянаваць сябе гэта не азначае, што супрацоўнічае. Пазіцыянаваць гэта азначае, што вось я як прыхільнік, я ўзаемадзейнічаю у пэўных там аспектах у камунікацыі, вось што азначае слова пазіцыянаваць. Калі чалавек не ведае, што такое слова пазіцыянаваць, ну, прабачце, гэта ўжо праблема чалавека, а не мая праблема. Так вот мы аднаму з каментатараў, вядомаму нам, і скажам, што ў прынцыпе трэба было ў слоўнік зазірнуць і паглядзець, што такое пазіцыянаваць. Ну, але тым не менш, спадар Павел ўсё ж такі таксама чалавек, якому палец у рот не кладзі, умее так досыць, як это правильно сказаць, хлёстка адказаць. Уже сама фраза... Я лічу, што вось калі мы кажам пра дэмакратыю, пра будучыню Беларусі, чаго нам не хапае, гэта я неаднакротна падкрэсліваю у праграме з вами этасу, так, палітычнаму, што можна і чаго нельга казаць. Нельга, вось, у мяне была даволі моцная дыскусія на гэтую тэму з хіба Святланы Куль, так, якая таксама ў каментарах пад пэўным пастом дазволіла сабе абсалютна некампетэнтныя, непрафесійныя рэчы пад мой адрес. Я таксама напісаў вялікі пост адносна таго, што такія рэчы недапушчальна. Яна абвінаваціла, гэта навуковец, прафесар, яна абвінаваціла мяне у непрафесіяналізме, у маніпуляцыях, у тым, што я там гора-палітолог, там фактычна не палітолог.
што пасля вашых заняткаў яшчэ трэба было там рэабілітаваць мозг на месца ставіць. Ну я попрасіў, калі ласка, калі вы мяне ў такіх рэчах абвінавачваеце, калі вы чалавек навуковец, у навукоўцаў таксама як у палітыкаў можа быць там можна казаць палітыка брудная справа, але калі вы лічыце сябе навукоўцам прафесіяналам, то калі ласка пакажыце у чым, дзе, як мая некампетэнтнасць, усе мае запісы, усе мае там публічныя лекцыі, яны ёсць у доступе, калі ласка. Хаця б у нечым пакажыце. Потым там пачалася спрэчка пра этас, што яна мае на ўвазе пад этасам, хаця гэта зусім не звязанае з тым, пра што вялася гаворка ў яе каментарах. Дагэтуль дадзеная асоба не прынесла выбачэнні. Калі ласка, калі усе такія ганарлівыя і за свае словы не адказваюць, то будзем спускацца да ўзроўню Мартынавай, бо ніхто збольшага ніколі за свае такія абсурдныя выказванні прабачэнне там хаця б не прыносіў. А адсутнасць этасу, гэтай арыстакратычнасці нават у асяроддзі інтэлектуалу, гэта таксама сведчыць пра тое, якое гэта асяроддзе інтэлектуалу. Добра, я зразумеў, спадар Павел, што вы трэці ў чарзе пасля дарогі і Балаганова, пра каго Мартынова здыміць фільм, і мала вам не пакажацца. Калі ласка. Добра. Я кажу, што можна забыцца, нам можа там все што загодна казаць, але не абражаць беларускі народ. Давайте на яшчэ одну тэму закранем. Што далей? Вот Коордынацыйная рада трэцяга склікання ёсць. Колькі прагаласавала, гэта яшчэ будзе там узровень легітымнасці, нелегітымнасці, маюць права ад імя народа гаварыць, не маюць. Гэта будзе гучаць, адны будуць казаць, што не, другія да, але працэдурныя пытанні ці іншыя. Вот з чым зараз мусіць сутыкнуцца і сутыкнецца новы склад Коордынацыйнай рады і якія новыя выклікі будуць? Там будзе яшчэ больш выклікаў, больш, чым самі выбары. Так, як вы сказалі, што гэта не будзе датычыцца нават легітымнасці, нелегітымнасці, доказаў таго, што мы легітымны, бо людзі баяліся галасаваць, гэта не доказы. Перш за ўсё, гаворка будзе весціся пра статус Коордынацыйнай рады, бо навошта ўсё гэта было і адбывалася, калі да сённяшняга моманту неясны статус. І офіс Ціхановскай у выглядзе паста пад імём Светланы Ціхановскай ужо напісаў, што ёсць спадзеў, што Коордынацыйная рада будзе каардынаваць, будзе пляцоўкай да дыскусій. То бок роля Коордынацыйнай рады з боку, прынамсі, офіса ўжо акрэслена. Гэта нейкая дыскусійная пляцоўка, якая не павінна мець нейкага ўплыву і хутчэй за ўсё не будзе мець нейкага ўплыву на фарміраванне і на структурызацыю, перш за ўсё, кабінету. Бо калі мы гуляемся у гэтыя пасьянсы, што ёсць офіс, нібы элект прэзідэнт, ёсць кабінет, і ёсць парламент, калі мы гуляемся ў гэтыя гульні, так, пагуляліся ў выбары, зараз гуляемся ў механізмы дэмакратычнага падзелу ўлады. Знову гэта гульні да рэчаіснасці ніякага ўплыву мець не будзем, але умоўна, калі мы па правілах і логіцы дэмакратыі гуляем, то Коордынацыйная рада, згодна з логікай, павінна нейкім чынам фарміраваць, акрэсліваць склад кабінету, фарміраваць яго хаця б частку. Умоўна, частку прызначае Ціхановская, частку павінен прызначыць хаця б такая палавіннае рашэнне, частку павінен прызначыць Коордынацыйная рада. Тым больш, што Павел Латушка увайшоў у Коордынацыйную раду, не ведаю, ці Аліна Коўшык увайшла там у Коордынацыйную раду. Увайшла, так, вось. І частку умоўна нейкую Ціхановская. Гэта азначае, што
павінна быць перафарматаванне каардынацыйнай рады, але дакументу ён нібы дзесьці ёсць. Я, шчыра кажучы, бачу толькі рэгламент, дзе там каардынацыйная рада заяўляе пра свае намеры кантраляваць і каардынаваць дзейнасць на ўсіх іншых дэмакратычных структур, але механізму нейкай у публічным можа ён ёсць, можа я яго не бачу, прынамсі не чытаў, як будзе ажыццяўляцца супраца і ўзаемадзеянне з гэтымі структурамі, які быў бы падпісаны. Мы там у нейкай дыскусіі я пра гэта узгадываў, што нейкі фармат ён дакументальны ёсць, вось гэтай умоўнай тэхнічнай канстытуцыі ўзаемадзеяння паміж структурамі, але ён не падпісаны. То бок офіс не падпісаў, ці кабінет не падпісаў, не ведаю. То бок я не думаю, што будзе дасягнуты кампраміс у гэтым, што офіс аддасць частку сваіх паўнамоцніцтва ў фарміраванні структуры каардынацыйнай рады, а гэта азначае, што па сутнасці вось гэтая піраміда, гэты сэнс існавання каардынацыйнай рады як нейкага парламенту ўвогуле не мае значэння. Ён ні на што не ўплывае. Ён не ўплывае на функцыянаванне і на дзейнасць структуры. Адзінае, на што ён можа ўплываць, гэта вось раз у год перад ім там зробяць справаздачу, яны кагосьці пакрытыкуюць, кагосьці не пакрытыкуюць, на гэтым усё скончыцца. Нейкага контроля за дзейнасці, нейкіх дыскусій. Ну вось умоўна, скажем, калі б каардынацыйная рада быў бы орган вельмі эфектыўны, сур'ёзны, як парламенты, парапарламент. Але ён уплывовы ў арганізацыйным сэнсе, уплывовы ў палітычным сэнсе. Пэўны міністр у межах АПК дазваляе сабе напісаць нейкі там ліст сцісла тайны, так, і гэты альбо зрабіць заяву адносна падрыхтоўкі вайны з выкарыстаннем ядзернай зброі супраць Польшчы і Літвы, альбо гэты ліст тайны, які потым усплывае ў сродках масавай інфармацыі і дыскрэдытуе цалкам апазіцыю і паказвае даволі дзіўную сітуацыю, то орган адпаведны, які фарміруе каардынацыйную раду, павінен запытацца, што гэта было. І ці гэта адпавядае інтарэсам усёй дэмакратычнай супольнасці ваша дзеянне. І калі гэта шкодзіць нашай агульнай дзеянням, то трэба хіба падумаць адносна кампетэнцыю. Гэтага па сутнасці зроблена не было і не будзе, і гэта азначае, што вага палітычная каардынацыйнай рады, яна будзе мінімальнай. Так, яна пераўтворыцца знову ў нейкую пляцоўку, хаця колькі гэтых дыскусій было, каб яны былі публічныя, каб гэта прываблівала беларусаў, хіба амаль іх і не было. Як падвысіць прываблівасць, узровень, ажывіць дзеянне каардынацыйнай рады, шчыра кажучы, мне цяжка на сённяшні дзень сказаць. Будуць нейкія ўнутраныя скандалы, канфлікты, перацягванне коцаў і гэтак далей. Другое пытанне. Вось мы пра статус паразмаўлялі ў кантэксце тых піраміды трох структур. Другі момант, хто будзе кіраваць каардынацыйнай рады. Так. То бок спікер, віцэ-спікеры, гэта там прэзідыум каардынацыйнай рады трэба ж абраць. Каб абраць не ведаю, па рэгламенце трэба, каб за большасць прагаласавала, ці будзе гэта такая працэдура, ці не, каб стварылася большасць, якая будзе фарміраваць кіраўніцтва каардынацыйнай рады. Гэта патрэбна 40+1 галасоў. 80 абранцаў, 40+1, большасць пакуль што у Паўла Латушкі, то бок Павел Латушка павінен з кемсьці стварыць кааліцыю. Стварыць кааліцыю з еўрапейскім выбарам ці з блокам Пракоп'ева Егорова яму будзе цяжка з прычыны нейкіх там эмацыйных канфліктаў і напружаных адносінаў. Тым больш, што
Павел Павлович будзе імкнуцца ўсё ж таки гуляць ключовую ролю і не дзяліцца вось такім сваім статусам. Не ведаеце, ён сам пагодзіцца стаць спікерам, будучы ў кабінеце, то трэба сысці з кабінету і стаць спікерам. А на сённяшні момант статус спікера Координацыйнай рады, асабліва пасля такого правальнага галасавання, ён значна ніжэйшы ад статуса у кабінеце, таму не думаю, што Павел Латушка вось пагодзіцца. Разумееце, вось так падумаў зараз. Мы размаўляем пра вось гэтыя дэмакратычныя гульні на такім узроўні, як бы мы размаўлялі пра тое, як фарміруюцца ўрады і кааліцыі ў рэальных дзяржавах. А у параўнанні з рэальнымі дзяржавамі гэта ўсё гульня ў пескаўніцы, у пясочніцы. Гэта нейкія такія, ведаеце, дзіўныя нашыя развагі, бо насамрэч ніякім чынам ні на жыццё беларусу, ні на Беларусь гэтыя гульні ператасоўкі ніякай ролі гуляць не будуць. Пытанне, наколькі гэта склад новай рады. То бок мы павінны зараз разважаць не тое, як гэта паўплывае на Беларусі, на беларусаў у Беларусі, бо па сутнасці ніяк не паўплывае. Мы павінны сыходзіць з таго, як эфектыўная ці неэфектыўная дзейнасць, павелічэнне ці паніжэнне агульнага статусу Координацыйнай рады і іншых структур паўплывае ўвогуле на дэмакратычную супольнасць і на дыаспору. Бо калі мітусня і хаос, які быў у першай там радзе, другой радзе, і калі ён будзе заставацца зараз там, то гэта яшчэ больш адаб'ецца на статусе ўсіх дэмакратычных груп у межах беларускай дыаспоры. А беларуская дыаспора вялікая, гэта ключавы ресурс для будучыні Беларусі. У сэнсе прафесіяналізму, у сэнсе ведаў, у сэнсе досведу, прынамсі вось захаваць гэты ресурс вельмі важна. І калі не будзе яснасці, на што працуе, для чаго працуе рада координацыйная, калі яна не павысіць свой статус хаця б у межах дыаспоры, все будзем, гэта будзе агульнае татальнае паражэнне усіх гэтых дэмакратычных структур, і не будзе мець сэнсу там разважаць пра пэўныя маніпуляцыі ці пра пэўныя канфігурацыі ў межах координацыйнай рады. Так, вось зараз будзе барацьба за спікерства, за ўплывы, таму што спікерства і умоўна кіраўніцтва координацыйнай рады гэта доступ да нейкіх сустрэч, да нейкіх ресурсаў, але калі гэта будзе важным матывуючым элементам, не захаванне людскога ресурсу і аўтарытэту ў межах дыаспоры, а проста знову паездкі замежныя, знову нейкі доступ да ресурсаў, які знову не ўплывае на палажэнне дыаспоры. Скончыцца ўсё тым, што з рады пачнуць выходзіць, будуць новыя канфлікты, будуць распады гэтай кааліцыі, і ўрэшце рэшт праз год, праз два ад рады нічога не станецца. Тым больш, што праз 2 гады яна ў любым выпадку тэрміны паўнамоцтваў закончыцца. Але паглядзім, можа і сапраўды праз пару месяцаў усе прыйдуць да высновы, што можа паглядзелі, пратэсцілі, пагуляліся і хопіць. Я дзякую спадару Павлу і хацеў бы просто на заканчэнне нашай размовы нагадаць, што сёння 4 гады, роўна 4 гады, як быў затрыманы Сергей Ціхановскі. І ён, конечно, не першы і далёка не адзіны з палітвязняў, які ўжо шмат гадоў, не 1 год, 4 гады як мінімум знаходзіцца за кратамі. Доўгі час пра яго няма ніякай інфармацыі, і тое ж самае тычыцца іншых палітвязняў, не толькі такіх медыйна вядомых, як Мікола Статкевіч, як Марыя Калеснікава, як Віктор Бабарыка, як Максім Знак, як Павел Севярынец, але і дзесяткаў, сотняў іншых і палітвязняў, якія
больш вядомы, менш вядомы, ёсць пра іх інфармацыі, няма, але ўсе яны ў жудасных умовах за кратамі лукашэнкаўскага рэжыма. І мы павінны памятаць пра гэта і рабіць усё магчымае, каб все ж таки неяк змяніць сітуацыю. Дзякуй вялікі. Павел Усаў быў у нас у эфіры. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, памятайце. Жыве Беларусь.